Вітаю усіх на нашым сённяшнім тэхнічным разборе. Сёння мы бяремся за сапраўды крутую і важную тэму – стандартызацыю ў выпрацаванні. А менавіта мы збіраемся дамістыфікаваць адзін з самых строгіх стандартаў, вядомы як CQI-9 або Heat Treat System Assessment. Калі вам трэба падрыхтавацца да аўдзіту, ці, магчыма, проста хочацца зразумець, як буйныя кампаніі падтрымліваюць бездакорную якасць тэрмічнай абрабоўкі, гэты матэрыял будзе максімальна карысным. Давайце паглыбімся ў тэму і паспрабуем зрабіць усе гэтыя складаныя рэчы максімальна простымі і зразумелымі. Вось наш план на сёння. Спачатку мы абмяркуем саму сутнасць CQI-9. Затым перейдзем до ключавых працэсаў і параметраў. Пасля гэтага пагаворым аб тым, як тэставаць печы, зазірнем у глыб мікраструктуры металу і дэфектаў, і нарэшце завершым усё гэта разглядам сістэм якасці і самога аўдыту. Добра, давайте пачнем з самага пачатку. Першы раздзел. Што наогул такое CQI-9 і чаму ўсе пра яго гавораць? Такім чынам, расшыфроўваецца гэты інструмент як Continuous Quality Improvement Heat Treat System Assessment. Гэта вельмі спецыялізованая сістэма ацэнкі, яку стварыла арганізацыя IAG. Але вось што тут сапраўды цікава. Варта ўспрымаць гэта не проста як нейкі разавы іспыт, які трэба сцёўшы зубы здаць і хутчэй забыць. Зусім не. Гэта праактыўны інструмент. Яго галоўная мята – забяспечыць пастаяннае паляпшэнне працэсаў. Ён дапамагае трымаць пад жорсткім кантролем увесь хіт-трітмент працэс, гарантаваць высокую якасць прадукцыі і, што самае важнае, прадухіляваць з'яўленне дэфектаў яшчэ да таго, як яны адбудуцца ў рэальнасці. І чаму увесь гэты татальны кантроль такі неабходны? Усё проста. Таму што ад якасці тэрмічнай апрацоўкі залежаць цэлыя галіны прамысловасці. Уявіце сабе вытворчасць аўтамабіляў, шасцірэнек, магутных спружын, падшипнікаў і нават звычайных крапяжоў. Ва ўсіх гэтых сферах стандарт CQI-9 – гэта літаральна універсальны эталон. Мы праводзім тэрмаапрацоўку з канкрэтнымі мэтамі. Нам трэба радыкальна змяніць механічныя ўласнасці металу. Это значыць значна павелічыць яго твёрдасць, зносаўстойлівасць і атрымаць тую самую ідэальную мікраструктуру. Гэта база, без якой машыны і механізмы проста не будуць працаваць бяспечна. З тэорыяй разабраліся, цяпер давайце пяройдзем да другога раздзела і паглядзім на рэальныя працэсы, як менавіта гэта працуе ў цэху. Адзін з самых важных і, я б нават сказаў, жыццёва неабходных працэсаў – гэта карбурызейшн, ці па-нашаму цэментацыя. Гэта працэс так званага кейс-харденінг, паверхневага ўмацвання. Як гэта выглядае? Уявіце звычайную сталёвую дэталь у печі. Падчас цэментацыі мы літаральна насычаем яе паверхню вугляродам, а потым ідзе хуткае астуджэнне, якое робіць гэтую паверхню неверагодна твёрдай, як шкло. Але пры гэтым сарцавіна дэталі застаецца мяккай і гнуткай. Навошта? Каб дэталь не стала крохкай і не раскалолася пры нагрузцы. Гэта абсалютна ідэальны баланс для такіх рэчаў, як трансмісійныя шасцірэнькі. І адразу, пасля нагреву, наступае сапраўдны момант ісціны. Загартоўка, яна ж квенчинг. Гэта хуткае астуджанне. Але ўся магія ў тым, што гэта не проста кінуць гарачую дэталь у ваду. Астуджанне павінна адбывацца ў вельмі строга кантраляваным асяроддзі. Часта выкарыстоўваюць спецыяльны алей, так званы quench oil або палімерныя роствары ці нават газ пад ціскам. Менавіта ад стану і тыпу гэтага асяроддзя залежыць, ці атрымаем мы тую самую патрэбную твёрдасць, ці дэталь адправіцца проста ў металалом. Каб загартоўка прайшла як трэба, аператарам даводзіцца літаральна жангляваць цэлым шэрагам зменных. Вось яны, крытычныя параметры працэсу. Дакладная тэмпература, час вытрымкі і хуткасць, з якой дэталь награваецца і астывае. Таксама трэба бесперапынна сачыць за атмасферай у печі і яе вугляродным патэнцыялам, то бок насколькі эфектыўна яна перадае вуглярод дэталі. І, вядома, стан самога асяроддзя для загартоўкі. Паверце, найменшае адхіленне хаця б у адным з гэтых пунктаў, і мы атрымаем катастрафічны вынік. Ад недастатковай цвёрдасці да поўнай незваротнай дэфармацыі прадукту. І гэта плавна падводзіць нас да трэцяга раздзела. Каб кантраляваць усе гэтыя параметры, нам патрэбна абсалютная упэўненасць у нашым абсталяванні. Вось тут у гульню уступае піраметрыя, навука аб вымярэнні вельмі высокіх тэмператур. Бо пагадзіцеся, без дакладных вымярэнняў мы проста працуем усляпулю. Каб уся сістэма працавала карэктна, жыццёва неабходна рэгулярная калібровка.
Гэта значыць, мы павінны пастаянна пацвярджаць, што нашы вымяральныя прыборы, асабліва тэрмапары, якія з'яўляюцца сэрцам усяго кантролю, працуюць з абсалютнай дакладнасцю. І разам з імі абавязкова правяраюцца ўсе кантролеры і рэгістратары даных. І каб упэўніцца ў дакладнасці, CQI-9 патрабуе правядзення двух найважнейшых тэстаў – SAT і TUS. Іх часта блытаюць, але давайце расставім кропкі над «і». Тэст SAT або System Accuracy Test правярае выключна вашы інструменты вымярення. Ён адказвае на пытанне, ці не хлусяць мае датчыкі. А вось TUS або Temperature Uniformity Survey глядзіць на саму печ. Гэты тэст правярае, ці аднолькавая тэмпература ў кожным кутку працоўнай камеры. Бо калі ў адным куце печі гарачэй, чым у іншым, дэталі з адной партіі атрымаюць цалком розныя ўласнасці, а нам гэтага дакладна не трэба. Рухаемся далей. 4 раздзел. Мікраструктура і дэфекты. Што насамрэч адбываецца ўнутры метала пасля ўсіх гэтых працэсаў? Калі мы паглядзім на гатовую дэталь пад мікраскопам, перад намі адкрыецца цэлы сусвет розных унутраных структур. Нашая галоўная мата пры загартоўцы – гэта атрымаць мартэнсіт. Гэта максімальна твёрдая мікраструктура, якую можна атрымаць толькі пры бездакорна хуткім і правільным астуджэнні. Але калі працэс ідзе крыху не так, у метале можа застацца рэшткавы аўстыніт. Гэта тая частка структуры, якая проста не паспела пераўтварыцца, і яна можа моцна сапсаваць якасць дэталей. Ёсць яшчэ баініт, перліт і феріт, якія маюць розныя ўласнасці ў залежнасці ад таго, як менавіта астываў метал. А цяпер уявіце сабе тыповы сцэнар падчас аўдыту. Аўдытар абавязкова спытае нешта накшталт, што менавіта выклікае непажаданую дэфармацыю або скажэнне памераў вашых дэталяў падчас тэрмаапрацоўкі. Гэта неверагодна важнае пытанне, таму што дэфармацыя – гэта ледзь не самая дарагая праблема на любой вытворчасці. Давайце разбяром прычыны. Калі выйсці прама ў цэх, становіцца відавочна. Дэфармацыя не з'яўляецца з паветра. Яе правакуюць канкрэтныя фізычныя памылкі. Часцей за ўсё, гэта нераўнамернае нагреванне або астуджэнне. Напрыклад, сапсаваўся той самы quench oil. Яшчэ адзін велізарны фактар рызыка – гэта банальна неправільная загрозка дэталяў у печ. Калі цяжкая дэталь ляжыць няроўна, пры 1000 градусах яна проста прагнецца пад уласнай вагой. Уплываюць таксама дэфекты ў самым сыравінным матэрыяле і схаванае ў ім рэшткавае напражэнне. Таму строгі кантроль – гэта наша ўсё. Урэшце рэшт, ніхто не хоча пасля дарагога працэсу атрымаць дэталь у форме банана замест ідэальна прамога вала, правда? І вось мы падышлі да фінальнага 5-га раздзела нашага разбору. Сістэмы якасці і, уласна, сам аўдыт CQI-9. Як толькі пачынаецца аўдыт, першае, што хочуць бачыць правяраючыя, гэта вашы дакументы. Вось базавы спіс таго, што пацвярджае здароўе вашай сістэмы. На першым месцы PFMEA. Гэты дакумент даказвае, што ўсе магчымыя праблемы былі прадуманы загадзя, і вы ведаеце, як іх прадухіліць. Далей ідзе Control Plan, які распісвае кожны крок вытворчасці. Таксама абавязкова папросяць запісы аб тэхнічным абслугоўванні, Maintenance Records, каб пацвярдзіць, што вы не чакаеце, пакуль печ зламаецца, а праводзіце прафілактыку. Ну і, вядома, журналы нашых любімых тэстаў SAT і TUS. Всё гэта разам забяспечвае поўную празрачнасць і кантроль. Але сапраўдная сістэма якасці правяраецца не тады, калі ўсё добра, а калі адбываецца надзвычайная сітуацыя. Уявіце, прама падчас змены тэмпература ў печы раптам катастрафічна падае. Што рабіць? Для гэтага ёсць Reaction Plan, план рэагування. Першы крок – неадкладна спыніць працэс або перавесці яго ў бяспечны стан. Другі – знайсці і ізаляваць увесь матэрыял, які быў у печы з моманту астатняй паспяховай праверкі. Затым трэба разабрацца з абладнаннем і выправіць паломку. І ў самым канцы праверыць прадукт і запусціць працэдуру пошуку прычын, вядомую як Root Cause Analysis. І каб правесці гэты самы аналіз прычын правільна, CQI-9 патрабуе выкарыстання канкрэтных інструментаў. Усе мы ведаем метад 5 чаму. Калі мы раз за разам пытаемся, чаму гэта адбылося, пакуль не дойдзем да сутнасці. Ёсць яшчэ дыяграма Ісікавы, больш вядомая як фішбоун-дыяграма, магутны падход AD для каманднай працы, а таксама аналізы Парэта і дрэва неспраўнасцей. Гэты інструменты існуюць для таго, каб мы не проста патушылі пажар і схавалі сімптомы, а назаўжды выкаранілі саму прычыну браку.
Дарэчы, часта ўзнікае пытанне, а ў чым прынцыповая розніца паміж аўдытам CQI-9 і стандартным аўдытам сістэмы якасці IATF 16949? Галоўны момант тут – гэта маштаб і глыбіна. IATF 16949 – гэта вельмі шырокі стандарт. Ён ахоплівае ўвесь менеджмент кампаніі ў цэлым. У той час, як CQI-9 – гэта максімальна сфокусованая, высокатэхнічная ацэнка. Яна літаральна зазірае ўнутр вашай печі і правярае выключна heat-treatment process да драбнюцькіх деталяў. Гэта сапраўдны хардкорны аўдыт для спецыялістаў. Падводзячы вынік нашага сённяшняга разбору, хачу падзяліцца адной цытатай, якую варта проста запомніць. Гэта такі ідэальны elevator pitch, калі вас калі-небудзь спытаюць пра сутнасць гэтага стандарту. Галоўная мэта CQI-9 – забеспечэнне стабільнай якасці прадукцыі шляхам кантролю працэсу тэрмічнай апрацоўкі. Асаблівая ўвага надаецца кіраванню печчу, дакладнасці тэмпературы, аднастайнасці, атмасферы, загартоўцы, тэставанню, абслугоўванню, каліброўцы і пастаяннаму паляпшэнню. Усё гэта зводзіцца да аднаго – стабільны, паўтаральны, ідэальны вынік. Пасля ўсяго, што мы сёння абмеркавалі, застаецца падумаць толькі пра адно – насколькі ваша ўласная вытворчасць сёння гатовая вытрымаць усю строгасць і бескампраміснасць стандарту CQI-9. Вялікі дзякуй за ўвагу і да хуткіх сустрэч!